Добрага ранку, сябры! Сёння раніцай я зразумеў, што хутка зраблю сапраўднае навуковае адкрыццё. Толькі я пакуль не скажу, якое. Потым аб'яўлю ў святочных абставінах. Мне засталося зусім трошкі падумаць. Ля-ля-ля! Усім салют! Прывітанне, Кася. Што? Хто гэта так Касю вітае? Hello, bonjour, guten Morgen, Кася. Гутен што? Што за гутен бутерброден, Кася? Guten Morgen, я з тобой павітаўся на розных мовах. Па-англійску, па-французску і па-нямецку. А цяпер адчапіся, калі ласка. Вы гэта чулі? Зараз я яму пакажу. Лесік, прывітанне! Кася, ты чаго? Я? Нічога. А вось чаму ты з раніцы ў камп'ютар улез? Зараз растлумачыш. Кася, хто табе дазволіў за мяжу зайсці? За якую такую мяжу? Хіба ты не бачыш, што вакол мяне ўсё агароджана? Ой, слухай, можа, ты захварэў? І да цябе падыходзіць нельга. Я самы здаровы ў свеце. А вось падыходзіць да мяне і перашкаджаць мне, асабліва табе, Кася, забаронена. Што? Зараз я гэту мяжу і цябе разам з ёй спакоя выкіну. Кася, ты мне ўвесь эксперымент навуковы сапсавала. А ты нявыхаваны заяц, які нават павітацца як трэба не можа. Я нявыхаваны? Ды я ведаю ўсе правілы этыкету. Добрага ранку ўсім. Прывітанне, Ванечка. Салют. Ваня, а Лесік ведаеш, што зрабіў? Цішэй, цішэй. Давайте мультфільм паглядзім, а вы мне ўсё па парадку раскажаце. Прабач, Лесік, але вежа выглядае лепш, чым мяжа. І праўда. Аднак Кася мне перашкодзіла навуковы эксперымент зрабіць. І нічога я не перашкодзіла. Раніцай трэба настрой ствараць, а не ў камп'ютары сядзець і сумаваць. А я ўсім аб'явіў, што хутка навуковае адкрыццё зраблю. І зробіш, а мы з Касей табе дапаможам. Вы? А вы ўмееце? Яшчэ як! У нас будзе самы вясёлы эксперымент. Пачынаем? Вядома, давайте хутчэй. Як зараз? Мы? Усе разам? А на што час цягнуць? Правільна, правільна. Я тут даследаваў. Цяпер гэта не мае ніякага значэння. Будзем даследаваць разам. Будзем вывучаць. Так, а што мы будзем даследаваць? І мне вельмі цікава даведацца. Усмешку. Ух ты! Цудоўная ідэя! Ваня, ты, як заўсёды, прапануеш усё самае арыгінальнае. Як усмешку? Якую? Якую яшчэ усмешку? Самую звычайную, нашу. Сябры дабраранкаўцы, пакажыце, як вы ўмееце усміхацца. Усе, хто любіць нашу праграму, маюць вельмі прыгожыя усмешкі. І праўда, такія усмешкі можна на конкурс адпраўляць. А назваць конкурс можна «Самая вясёлая усмешка». А няўжо такі конкурс існуе? Калі яго не было, дык давайце яго аб'явім. А давайте попросим глядачоў даслаць нам фото, на якіх яны усміхаюцца. А мы наладзім фотавыставу. А калі вы да фатаграфій далучыце невялікі ліст з аповедам пра сябе, будзе яшчэ лепш. Адрес, куды высылаць фатаграфіі, памятаеце? Можа скарыстацца электроннай поштай. Яе адрес вы зараз бачыце на экранах. А можете даслаць нам і звычайны ліст. На канверце не забудьтеся напісаць 220 807, город Мінск, вуліца Макаёнка 9, праграма «Дабраранак». А пакуль гледачы выбіраюць, якія фатаграфіі нам адправіць, давайте падзелімся інфармацыяй, якую мы ведаем пра усмешку. Ванечка, а я пра гэта нічога не ведаю. І я пакуль таксама. Але зараз камп'ютар мне дапаможа. Камп'ютары пакуль адкладзем. Я чытаў некаторыя факты пра усмешку. Магу вам расказаць. Расказвай, Ванечка. У даўнія часы усмешкай карысталіся, каб адпужаць ворага. Быць такога не можа. Ой, я тады зусім усміхацца не буду. І я таксама. Я нікога пужаць не хачу. Я ж казаў, гэта было ў вельмі далёкія часы. А зараз
чим більш щиро ми відносимося до чоловіка, тим шире ми усміхаємося. И правда, самые прихожие усмешки мы дарим самым близким сябрам. А ще усмішки вельми заразні. Ой, лепш бы ты такого не говорил. И я вуз не стисну, и навіть рот открывать не буду. Я не про хвороби. Коли ти усміхнувся, тобі хутче усього усміхнуться у отказ. Фу, вось оно что. Ага. А ще усміхатися у 2 рази лягчей, чим хмуриться. Це доказаний факт. Тому пропоную ніколи не хмуриться. А яшчэ лепш зараз же поглядеть веселый мультфильм. Лесик, ты зноў нас у компьютер утиснул. А нам уже почали досылать фото з усмешками. Вось гэта хуткасць. Але не хвалюйтеся, девчонки и хлопчики. Мы разумеем, что зараз вы спяшаетесь на занятки, и у вас няма часу фотографии проглядать. А вось калі заняткі скончацца, вы пагуляйце з сябрамі, зробіце домашнія заданні, вось тады можете падабраць сваю самую усмешкавую фотографію. А яшчэ лепш, калі на фото будете вы с сябрамі, ці нават уся ваша сям'я. Толькі зрабіце сабе які-небудзь напамін, каб не забыцца нам фото даслаць. Які напамін? Крыжык на руцэ намаляваць? А чаму не? Я так часто раблю. А я малюю сабе кветочку. Толькі потым ніяк не магу успомніць, пра што мне кветочка павінна была нагадаць. А каб такога не здаралася, і вы ні на што не забываліся, трэба сваю памяць трэніраваць. Ой, скажи яшчэ зарядку для памяці рабіць. А ёсць і такая. Ваня, і пра гэта ты ведаеш і маўчыш? Хутчэй нам яе паказвай. Калі ласка, пакажу вам некалькі простых практыкаванняў для паляпшэння памяці. Слухаем, глядзім і паўтараем. Удыхаем, затрымліваем дыханне і выдыхаем. Давайте разом, усе гледачы могуць далучацца. Удыхаем, затрымліваем дыханне і выдыхаем. Фух. Няўжо гэтыя простыя практыкаванні дапамагаюць памяці? Калі іх паўтараць кожны дзень, то сапраўды дапамагаюць. Даказана не адным навукоўцам. А яшчэ якія практыкаванні ёсць? А цяпер паспрабуйце палічыць ад 1 до 10, а потым ад 10 до 1. Пачынаем! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А цяпер у адваротным парадку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Цудоўна! А яшчэ вельмі трэніруе памяць чытанне наадварот. Гэта я люблю. Зараз давайце мультфільм пакажам. А хто хоча, можа ўсе надпісы ў мультфільме прачытаць наадварот. Бад! Гэта добраранак наадварот. І цікавая гульня ў нас атрымалася, і карыснае практыкаванне. Цяпер мы ні на што ніколі не забудземся. Галоўнае памятаць, што кожную раніцу з панядзелка па пятніцу мы сустракаемся о 7 гадзіне раніцы. А дзе? Усе ведаюць? На тэлеканале Беларусь 3. У нашым добраранку!